Дысппетчар даў дазвол і паляцелі Мажорны тон уззялі рухавікі такая лёгкасць і ў дышы і ў целе бурчыць на лёс не неякні з рукі я нібы птушка ў неба ўзлятаю пакінуўшы ўсе боли на зямлі, а ў нябёсах прыгажосць такая як кропкі вёскі клетакі палі паміж бам і зямлёй паміж месяцам і сонцм, на прасторы, на бясконцай, мой лятак ляціць стралой, Як лятак ляціць жыццё, невысока і не нізка, недалёка і неблізка, неспакойнае маё. Ляцець як дыхаць, вольна і бяспечна, той, хто ляціць не будзе іржавець. Не варта жыць сваім мінулым вечна. У пажары думак можна ігарэць. Пакуль у палёце б'ецца маё сэрца, аэрапорты і вакзалы ў чарадзе. Ні на імгненне той палёт не перарвецца, інаккш лятак ўбагнуў падзе. Паміж небам і зямлёй, паміж месяцам і сонцм, на прасторы на вясконцай, мой лятак ляціць стралой, як лятак ляціць жыццё невысока і не нізка, недалёка і неблізка, неспакойнае маё.